У сваім тэлеграм-канале ідэолог рускага міра і старшыня расійскага вайскова-гістарычнага таварыства Уладзімір Мядзінскі апублікаваў ляльку буйным планам і так патлумачыў яе з'яўленне на помніку Ракасоўскаму. Нехта з творчай групы захацеў нагадаць Фрыдрыху Мерцу пра бясслаўны канец ягонага папярэдніка. У кожным жарце ёсць доля жарту. Як бачна на фота, лялька была пастаўленая на выступ з надпісам «Адольф». Таму можна лічыць, што Мядзінскі называе папярэднікам Мерца Адольфа Гітлера. Ініцыятарам і спонсарам усталявання ў Гомлі помніка маршалу Савецкага Саюзу Константіну Ракасоўскаму быў менавіта расійскі бок. Каб паставіць гэты помнік, у цэнтры Гомля высеклі сквер. З'яўленне помніка Ракасоўскаму было прысвечанае 82-й гадавіне вызвалення Гомля ад нямецкай акупацыі. Таксама незвычайным на свяце быў вайсковы парад, а яшчэ вялікі банер з георгіеўскай стужкай, якая лічыцца сімвалам расійскай вайсковай агрэсіі.